Альгерд Бахарэвіч «Сабакі Еўропы». Частка 3. Неандэртальскі лес. Чытае Сергей Шупа. Раздзел 1. Лясоў усяго 2. Адзін андэртальскі, а другі не. Зусім не андэртальскі, неандэртальскі. Недзе паміж гэтымі лясамі, на беразе неба, чорнай парушынкай у блакітнай слязе і стаяла хата старой Бянігны. Што да першага андэртальскага лесу, дык з ім усё ясна. У ім мы ўсе і жывем. Людзі, птушкі, жывёлы розныя, дзеці дурныя, драбяза паўзучая і кветкі дурманныя. У тым лесе азёры і рэкі, і пенсія, якую ёй з сяла прыносяць, і тэлебачанне, першы канал, і машыны, што пакідаюць на падворку глыбокія каляіны, у якіх да самага лета не высыхае вада. І неба ў гэтых каляінах. Неба такое няўлоўнае і неласкавае. Неба, якое п'юць куры, і якое на світанку туманіцца тонкім лёдам. Тут цябе ніхто не зачэпіць, а калі і зачэпіць, дык і Бог з ім. Крыўда баліць, а цесната не смыліць. У другім, у неандэртальскім лесе, усё іначай. У тым другім лесе трэба ведаць сцежкі. Цёмна там, цёпла і заўжды чырвона, як на пажары. Усе расліны там пякучыя, як самая лютая крапіва. Як быццам сама каралева крапіўная ладзіць там свой баль. Там кожны крычыць, а слухаць нельга, бо тады і сама крычаць пачнеш і прападзеш на крывых дарожках. Трэба перад сабой глядзець, не азірацца і ісці куды трэба і ні з кім не гаварыць. Людзі там дзіўныя, костачкі смажаць на вуголлі і кажуць маркотна так гу-гу, як іностранцы нейкія. У тым лесе доўга бавіцца нельга. Што прынесла, трэба пакласці пад пень, пад поўню, пад пінжак, на траве пасцелены і сказаць хуценька: «Пайду ад пана, бо прыйшла зарана». І ісці хутчэй дамоў, пакуль праход адкрыты. У тым другім, неандэртальскім лесе ніхто яшчэ не бываў. Няможна ім туды, хто ў нашым андэртальскім лесе жыве. А ёй вось чамусь можна. Вусцішна бывае, ды так, што абяцае сама сабе: «Не пайду больш, не пайду, не пайду». А яна ўсё роўна ідзе, бо няма каму больш хадзіць. Бо людзі крычаць, бо дзеці плачуць, бо машыны едуць адна за адной. Бо яна, Бянігна, на гэтых сцежках свая, а іншым як пра такое раскажаш? Вось яна і маўчыць. Старая Бянігна не задумвалася, адкуль яна ўсё гэта ведае. Проста яна ведала, і ўсё тут. І хадзіла з аднаго лесу ў другі, калі была такая патрэба. Зусім як яе сястра, якая жыла далёка, у памежнай зоне, і кожную нядзелю хадзіла праз мост у заграніцу. Але сястру Бянігна даўно не бачыла. Трэба было б ёй пісьмо напісаць, але дзе тут напішаш? 4 вачэй, 2 свае сінія і 2 шкляныя. І як на грэх, ніводнае добра не бачыць. Нават калі б тэлевізар працаваў, дык і тое не паглядзіш як след. Але паламаўся тэлевізар, а пачыніць няма каму. Адна яна, а лясоў 2. Бянігна была такая старая, што ніхто ўжо не ведаў, адкуль яна ўзялася. А калі б даведаўся, дык не паверыў бы. Цяжка было ўявіць, што яе нехта нарадзіў. Прасцей было вырашыць, што старую Бянігну аднойчы знайшлі ў краязнаўчым музеі паміж жорнаў ды кроснаў. Знайшлі і пасялілі на краі лесу, удалечыні ад людзей, не ведаючы, што лясоў усяго 2. Бянігна была знаная шаптуха. Гарадскія людзі ехалі да яе на сваіх машынах так хутка, быццам гэта было такое спаборніцтва, быццам таму, хто прыедзе першы, Бянігна будзе шаптаць са зніжкай. Часцей за ўсё да яе спяшаліся ўвесну.
калі адчай падступае да самых чалавечых горлаў, калі зімна і страшна робіцца ў андартальскім лесе, хоць ты вешайся. Некаторыя і вешаліся. Але большасць скакалі ў свае машыны ды імчалі туды, дзе Бянігна жыла. Грукаліся ў яе хату і з надзеяй глядзелі ў старэчыя вочы. І тады старая Бянігна брала ў чалавека лішняе і ішла ў неандертальскі лес. Старая Бянігна за лячэнне грошай не брала. І ні на кого не крыўдавала, хіба часам на кота, калі таму раптам карцела дапамагчы ёй па гаспадарцы. Кот любіў скідваць на падлогу яе акуляры. Выбраўшы момант, калі Бянігна не бачыць, ён заскокваў на стол, цягнуўся да іх лапай, і акуляры ляцелі ў шэрую цемнату хаты, глыбокую, бяздонную. У такой можна знайсці нават згубленую летась іголку, але ніколі тое, што трэба. А кот сядзеў на стале і здзіўлена пазіраў на яе, быццам яны ў яго самога з носа зваліліся. «Каб цябе, Гофман!» – сварылася на кота старая Бянігна. «Каб мяне!» – пагаджаўся кот і зноў браўся за сваё. Таму акуляры ў яе былі ўсе патрэсканыя, як той лёд у каляінах. Але і на кота нягодніка старая Бянігна не так ужо і злавала. Хоць у пошуках вачэй даводзілася папоўзаць па падлозе і потым доўга, бясконца доўга разгінаць спіну. І кожнага разу ёй здавалася, што больш спіна ўжо не выпрастаецца, і Бянігна зробіцца проста старым высахлым колам, якое ўжо зусім хутка дакоціцца да сенцаў і застанецца стаяць там на вякі вечныя. На вякі вечныя. Калі Бянігна ўпершыню адчула, што можа зрабіцца драўляным колам, яна перастала крыўдаваць на свет. На лёс, на жывёл, на расліны, на ўладу, на дзяцей, якія самі не ведаюць, што кажуць. А дзяцей ёй прывозілі часта. Вось, напрыклад, нядаўна. «Дядя, а ты правда африканский раб с плантации?» «Да что ты несешь такое? Я же тебе говорила, это старая женщина, бабушка. Можно он будет вас называть бабушка?» «Мам, она правда на негра похожа, которого замучили?» «Заткнись! Сколько раз тебе говорить? Заткнись, башка твоя стаиросовая! Вы не обращайте внимания, просто у него...» «Я не буду ее бабушкой называть. Моя бабушка в Минске осталась. А она не бабушка никакая, а негр. Негр, негритос». Хлопчык пляскаецца на зямлю, тварам у лужыну, матляе галавой і пачынае пускаць бурбалкі. Яна цягне яго за шкірку, за валасы, за шыю, і вось ён зноў стаіць на нагах, брудны, шчаслівы і страшны, як вырваны з зямлі караняплод. І не перастае крычаць: «Негр, негритос, не грызі себя за нос!» З гатовасцю адгукаецца рэха. Маці адпускае яго, хоча ўдарыць па галаве, заносіць далонь, але стрымліваецца. Толькі сціскае ягоную тонкую руку і глядзіць на старую Бянігну бездапаможна і з нянавісцю. Хлопчык нечакана замаўкае. «Помогите нам, бабушка!» – кажа жанчына, але Бянігна чуе іншы голас, ейны, але іншы, нутраны, сапраўдны, заціснуты ў жываце. «Лячы яго ўжо, лячы давай, калі ўзялася, калі пра цябе такая слава ходзіць», – чуе Бянігна. «Лячы!» У сумцы ў жанчыны пачынае званіць тэлефон, але рэха маўчыць, так і не прыдумаўшы рыфмы. «Лячы яго, ай баліціха ты старая, ведьма ты засохлая, бабка божий дзьмухавец! Што ты стаіш? Вылечы яго, бо я ўжо больш не магу. Я яго прыб'ю сёння, задушу, у ванне ўтаплю, а потым сама засілюся. А лепш нап'юся. Я нап'юся. Каша манная, буду п'яная, будзе ванная, буду вінная». Бянігна усміхнулася з-пад лба, ды так вусцішна, што ў вачах у хлопчыка бліснулі слёзы, як раса на травінцы. Яна ўзяла яго за руку. Скура курыная, халодная, пупырчатая, такую б цёплай крывёй намазаць, сагрэць сваім часнычным дотыкам. Зімна, зімна ў андартальскім лесе ў сакавіку. Бянігна не сказала нічога, апусціла галаву, павяла хлопчыка ў сваю каморку за печкай. Маці парывіста ўздыхнула і выцягнула цыгарэту. Гофман асуджальна глядзеў, як яна зацягваецца, закашліваецца, захутваецца, і яна нервова абстрыкнула на яго пальцам, страсаючы попел. Хлопчык паслухмяна ступаў поруч, зазіраючы Бянігне ў твар.
Чорны, у старэчых пупырчынах, спечаны, як чыгунная патэльня, твар таўстагубы з курчастымі сівымі валасамі на падбароддзі і маленькімі сырымі жаўткамі вачэй, у якіх плавалі сінія зрэнкі. Бянігна была ніжэйшая за хлопчыка ростам, а ён усё роўна яе баяўся. Нікому не хочацца ісці з ёй у неандертальскі лес. Ды яна і не бярэ, бо не пусцяць, нават з ёй не пусцяць. У каморцы яна паставіла яго перад сабой і пачала распранаць. Развязала шалік, зняла шапку, расшпіліла дрохкімі рукамі куртку. Яна заўжды раздзявала людзей сама, бо ў складках сваёй адзежы яны ўвесь час хавалі штосьці. Рукі бянігненыя працавалі спрытна, як быццам яна бульбу перабірала. Ды ён і праўда быў нібыта зроблены з цёплай бульбы, гэты малец. Неўзабаве хлопчык стаяў перад ёй голы, адвярнуўшыся да печкі і моцна заплюшчыўшы вочы, ды так, што ажно вусны сабе пракусіў. Цела ягонае дрыжэла, як ад высокай тэмпературы. Яна ўважліва разгледзелася па гэтым целе, шукаючы, што ён прынёс лішняе. Знайшла, паклала ў адну далонь, другой накрыла, перакуліла, сціснула асцярожна, зірнула мальцу ў вочы. «Ты пастой тут!» – прашаптала Бянігна аднымі вуснамі. «Не хадзі нікуды, чуеш? Пастой, я быстра, туды і назад!» Хлопчык нічога не пачуў. Яму падалося, што на яго ветрам падзьмула, сухім, гарачым, як з сушылкі ў прыбіральні дзіцячага кафэ. І вось Бянігна ўжо ішла па знаёмых ёй адной сцежках, трымаючы ў руках лішняе, лішняга не слухаючы, на лішняе не наступаючы. Гу-гу, кажуць ёй то з аднаго, то з другога боку, але ніхто яе не даганяе, ніхто не перабягае дарогу, ніхто не цікавіцца, што яна трымае ў руках. «Ну што вы хочаце, га? Што вы хочаце?» – паўтарае ціхутка старая Бянігна, коцячыся колам па неандертальскім лесе да запаветнага пня. «Гу-ды-гу, гу-ды-гу, пакарміла б вас, дык вам адны косткі падавай. Вось жа нелюдзі, а ўсё роўна шкада вас. Пагладзіць бы кожнага па карку, ды за вушамі пачухаць, дык мо і замаўчалі б, і сагрэліся нарэшце». Усё цяплей і цяплей у неандертальскім лесе. Вось ужо і зусім горача. У Бянігны пот з ілба льецца, засціць вочы, а яна ўсё глыбей у лес заходзіць і паўтарае сама сабе аднымі вуснамі. «Ну што вы пасталі тутака, бедныя? Вось жа іностранцы, туркі малыя, пастаяла б з вамі, але не магу. Усё, што маю пры сабе, усё лішняе, усё, што маю, не маё». Вось і пень той запаветны, а ля пня пінжак пасланы, прымяты, быццам на ім толькі што мужчына нейкі сядзеў. А мой ляжаў, папяроску пакурваючы, а зараз адышоў за дрэва. Бянігна кідаецца подбегам да таго пня, лішняе на пінжак паклала і назад. Колькі ўжо лішняга пакінула яна на тым пінжаку, а кожнага разу, як вяртаецца, там пуста. Мабыць, забірае нехта. А хто забірае і на што, это ўжо не яе Бянігны справа. «Сколько я вам должна?» – пытаецца жанчына, закурваючы новую цыгарэту. 3 недапалкі яна кінула проста на зямлю і расціснула абцасам свайго высокага бота. Пакінула лішняе на Бянігненым двары, ну і добра. Бянігна усміхаецца і махае ёй рукой. «Едзь ты ўжо дадому. Вары манную кашу, набірай ваду ў белую ванну, выпі крышачку кратком, каб муж не бачыў, але толькі грамулечку. І калі малога памыеш, сама ў ванну залезь усім сваім белым целам». Жанчына не чуе, ёй падаецца, што на яе ветрам падзьмула, сухім, гарачым, як з пустыні, дзе яна некалі на экскурсіі пазнаёмілася з адным арабам. «Ні скока!» – кажа хлопчык. «Мам, ні скока!» І Бянігна ківае. «Ні скока!» Бянігна і так багатая. Колькі яна ўжо людзей лечыць, столькі не жывуць. Колькі разоў яна ў неандертальскі лес хадзіла, за той час можна ўвесь андертальскі 101 раз абысці. Бянігна такая багатая, што яна з кожным падзяліцца можа. У яе падмаснічанай каля печкі слоік схаваны, а ў ім столькі грошай, што на хорошую дамавіну хопіць сасновую, са смалістым пахам, нямулкую, невялікую, акурат каб легчы і светам накрыцца. Цэлыя 2 мільёны там ляжаць,
з-пад знаёмай маснічанай у слоіку. 2 мільёны, тое ж, мабыць, добрыя грошыкі. Не можа хорошая дамавіна болей каштаваць. Трэба было сястры напісаць, запытацца, колькі цяпер дамавіны каштуюць. Ды саромеецца Бянігна. Засмяе яе сястрыца. Скажа: «Канчай, лепш у бальніцу давай цябе пакладзем. Зяць яе даўно прапануе. У яго прыяцель урачом у паставах. Усё арганізуе як найлепей». Ды і калі шчыранька гаварыць, як з возерам ці з лесам, не хоча Бянігна ў сасновую дамавіну лажыцца. І ў бярозавую не хоча, і ў фанерную. А хоча, каб аднойчы ў неандэртальскім лесе яе інастранцы гэтыя, туркіня нашыя, паклікалі і сказалі: «Што ж ты, жанчынка, ўсё па нашым лесе бегаеш? Заставайся, баба, з намі. Жыві сабе, ля вогнішча грэйся і гудзі сабе ціхенька на свае бабскія грудзі старэчыя. Гу-гу». Калі б такое адбылося, калі б ведала, што чакае яе ў хаце няўтульная сасновая дамавіна за 2 мільёны, дык Бянігна засталася б, вось як на духу, засталася б. Бо няможна ёй у андэртальскім лесе мёртвай проста так пад зямлёй ляжаць, лынды біць. Машыны будуць пад акно ездзіць, дзеці, мужыкі, жанчыны іхныя будуць каля парога таптацца, курыць, лаяцца, зазіраць у хату. «Где вы, бабушка? Мы к вам из самого Минска приехали. Полечите нас, а то позадушваемся все, и дзяцей позадушваем. Бо няма ўжо моцы так жыць. Полячыце, сколько мы вам должны». А хата пустая. Няма каму ў неандэртальскі лес схадзіць, лішняе занесці, сваё забраць, з людзямі падзяліцца. Як так? Хіба яна мае такое права? Таму трэба хадзіць. Куды падзецца? Ніхто яе ў неандэртальскім лесе не чапае. Прывыклі. Ды што да яе чапляцца? Яна ж шкоды не робіць. Старая Бянігна хутка ходзіць, дарма што ногі баляць і спіна не разгінаецца. Сюды-туды. Толькі вачыма сваімі чырвонымі бліснулі на яе, а яна ўжо назад вяртаецца. Нельга ёй у магіле вечным сном спаць. Столькі клопату людзям будзе. Яе хату яшчэ знайдзі, а потым дамавіну за 10 кіламетраў заказвае, яміну капай, папа кліч, памінкі ладзь. Той поп, можа, да яе і не паедзе, нават калі яму 2 мільёны аддаць. Не верыць бацюшка ў неандэртальскі лес. Ды Бянігна і не крыўдуе. Яму і не паложана верыць, ён жа свяшчэннаслужыцель. Ды і ката шкада. Дурны той Гофман, але шкада. Яна б яго ў неандэртальскі лес з сабой узяла. Хай бы ля ног сядзеў, грэўся, костачкі грыз трушчыў. Няможна ёй у андэртальскім лесе паміраць, ніяк нельга, запрашчыно ёй. А кім? Якая розніца? Мабыць, ёсць недзе нейкі мужчына, разумны, такі ўвесь прадставітельны, які ёй некалі сказаў: «Ты, Бянігна, адна можаш у неандэртальскі лес хадзіць. Вось і хадзі, бо каго яшчэ туды пусцяць? А паміраць табе запрашчаю. На цябе ўвесь калектыў надзеецца. Увесь чалавечы калектыў. Вялікі і надта неспакойны калектыў, які ў андэртальскім лесе жыве». Той важны мужчына Бянігны яму ніколі і не бачыў. Але ведаў, што ёсць такая жанчына, што жыве каля лесу на самым беразе неба. Ён усё ведае, у яго работа такая. Як яго завуць? Можа, і Бог, а можа, і Канстанцін які-небудзь Сямёнавіч. Не ведала Бянігна пра Бога дакладна, як і што з ім. А пра лясы ведала, што іх усяго 2. Адзін андэртальскі, а другі не. У самой Бянігны мужоў было 3. Першы блізка ляжыць, з хаты выйдзе і пабачыш. Вунь там, пад кустом парэчкавым, які ўжо колькі год сам сабе расце, спачываюць у зямлі ягоныя белыя костачкі. Першы муж на Бянігну з неба зваліўся. Зваліўся, калі яна яшчэ маладая была, калі яшчэ сама ведала, ды і людзі зналі, у які год Бянігна нарадзілася і ад каго. Цяпер Бянігна ўжо і сама не магла сказаць, праўда гэта ці казка, але аднекуль наплывала на яе бы травеньская аблачынка такая гісторыя. Неяк над вячоркам, многа гадоў таму, з'явіўся над лесам, там, дзе сцежка ад яе хаты ў цёмны лес вядзе, самы сапраўдны ангел. Яна толькі і правяла яго вачыма, бо апусціўся той ангел проста ў гушчар і знік, які не было. А ўначы пагрукаўся ў хату хлопец, увесь лесам перамазаны,
Так андэртальскі лес робіць, калі пасмяяцца хоча. А за хлопцам тым белыя крылы, рваныя, крамныя, гразныя, а на баку дзірка крывавая. Увайшоў і зваліўся проста пад лаву. І столькі ў яго на целе маладым лішняга было, што Бянігна, сама яшчэ не разумеючы, што робіць, паклала яго ля печы, а сама ў неандэртальскі лес спехам рушыла, лішняе аддаць, на пень пакласці. Так ён і застаўся ў яе. Звалі яе першага мужа парашуціст. Бянігне ягонае імя падабалася, шумела як лес, і пара цёплая ішла ад гэтага імені. Хоць і цяжка было яго спачатку вымавіць, але яна навучылася, здольная дзеўка была. Ды і хто ў неандэртальскі лес ходзіць, той іностранныя языкі быстра вучыць. Аднесла яна лішняе, вярнулася, і ясно ёй стала, што нікуды хлопец гэты ісці ад яе не збіраецца. Ноч прайшла, а на раніцу павянчаліся яны ў возеры. Наваліўся на яе ангел, прыціснуў пясочак на беразе, а яна ўсё цярпела і думала, які ж ты лёгкі быў, калі над лесам ляцеў, які ў цябе парашут быў белы, як воблака, што ад чарады адбілася і ў вершалінах лясных заблукала. А цяпер ты такі цяжкі, быў бы такі ў небе цяжэзны, дык разбіўся б насмерць. І валасы ў цябе на грудзях колюцца, з зямлі ты зроблены, з зямлі, на якой андэртальскі лес стаіць. Думала Бянігна ўпотай, калі з ім да возера ішла, што з парашуцістам можна будзе ў неандэртальскі лес разам хадзіць. Усё ж мужчына спакайней неяк і надзейней. Але дзе там, калі прыціснуў ён Бянігну, і неяк адразу ў ёй увесь аказаўся, такі малы ўвесь і такі вялікі, ясна ёй зрабілася. Не пусцяць такога ў неандэртальскі лес, не з тых ён, яе парашуціст, андэртальскі ён, з тых, хто лішняе на сябе чапляе. Першы муж Бянігнін, парашуціст той, усё любіў ёй пра Беларусь расказваць, якая яна бедная, Беларусь тая, і якая няшчасная. І так расказваў, што Бянігне ажно самой шкада рабілася. Ну што ж такое, як жа ж гэта такой бяздольнай быць, за што ж яе так Беларусь тую пакаралі? Калі б магла, яна б тую Беларусь раздзела б і маладым часнаком скуры сваёй сагрэла, і нацерла б, і па месцах запаведных агледзела б, і лішняе б забрала, а тады ў неандэртальскі лес аднесла. Вярнулася б, мо і палягчала б Беларусі гэтай убогай, мо і перастаў бы парашуціст так убівацца. Але як ты ў Беларусі лішняе забярэш, калі парашуціст адзін да Бянігны жыць прыйшоў, а пра Беларусь толькі расказвае. Першы муж Бянігне ўсё пра сябе расказаў, а калі што і ўтаіў, дык не мае яна на яго зла. Ніхто ў андэртальскім лесе жывучы не абавязаны ўсяго пра сябе расказваць. У андэртальскім лесе і так холадна, непрыветна, злосна, а прызнаешся ўсім, дык можна і зусім акалець ад жорсткасці і бяды. Яго з-за граніцы сюды заслалі, расказваў парашуціст, каб ён людзей баламуціў супраць уласці савецкай. А заслалі яго амерыканцы, не з Амерыкі, праўда, а з Нямецчыны, пасадзілі на самалёт ноччу і скінулі над лесам. Далі яму рацыю, пісталет і дакумент фальшывы, і сказалі, каб ён Беларусь супраць уласці падымаў. Бянігна слухала яго спагадліва, гладзіла па шчацэ, па руцэ, па грудзях калючых. Паслалі маладога хлопца з такім мяном прыгожым бадзяцца па андэртальскім лесе. А хто паслаў? Немцы ды амерыканцы. Зусім ашалелі людзі ў андэртальскім лесе. Усё ім не імецца. Столькі лішняга назбіралі, што ажно з вушэй прэ. Вось і мітусяцца прыдушаныя, разгубленыя, сцежак не ведаючы, крыві не шкадуючы. І такое ім у галаву прыходзіць, што не дай Бог. Скінулі чалавека з неба, як ангела, але чалавек не ангел, нават кот, калі з такой вышыні кінуць, разаб'ецца насмерць. Не паспеў парашутіст да зямлі нагамі дастаць, як зразумеў, што прадательства прыйзашло. Чакалі яго ў лесе, даўно чакалі, гналі праз гушчар, як жывёлу, але жывёла ў неандэртальскім лесе сама ўкрыцца можа, а чалавеку сцежкі таемныя адкуль знаць? Хто яго на тыя сцежкі запаветныя пусціць? Падстрэлілі парашуціста, але не так, каб насмерць, лёгка, збоку ды на вылёт. Здароўе маладое, дык і пашчасціла яму ўцячы. Усю ночку бег праз лес, як, куды, сам не ведае. Рацыю згубіў, усё згубіў,
Так расказваў Бянігне першы муж і так ужо ўбіваўся па той рацыі, не раўнуючы, як па сваёй Беларусі. З аповедаў ягоных выходзіла, што не адзін ён быў у тым аэраплане. І недзе ў лясах блукаюць і іншыя парашучісты. Муж яе казаў пра гэта з такой надзеяй, што Бянігна і сама паверыла, што не сёння, дык заўтра збяруцца ў яе хаце 8 хлопцаў, усе як на падбор, усе блакітнавокія, светлавалосыя, з дзіркамі ў баках, такія, якія парашуціст, і будуць яны жыць усе разам у спакоі і згодзе. І праўда, паверыла была Бянігна, што вось такі і будзе ейны лёс. На бераг хадзіць досведкам, лішняе ад хлопцаў сваіх у неандертальскі лес адносіць і пра Беларусь няшчасную вечарамі слухаць. Але ўсё выйшла іначай. Праз 2 дні выйшаў з лесу чалавек, немалады парашуціст з крыламі за гордай спінай, а непрыкметны такі дзядзька ў шэрай кепцы. «Гэта па мяне!» — узрадавана кінуў Бянігнін муж і выскачыў з хаты. Не паспеў ён з тым дзядзькам у кепцы парукацца, як з лесу іншыя выскачылі, усе ў форме, усе адзін за другога прыгажэйшыя хлопцы. І ўсе салдаты. Наставілі ружжы, пачалі андертальскімі словамі лямантаваць, быццам кожны з іх вялікі начальнік. Забрахалі сабакі, застагнала возера, перакуліла на сябе неба, каб не бачыць, што дзеецца. Уздыхнуў лес, крыкнулі здзекліва вароны, рассыпаўшыся па місцы блакітнага туману, і куст парэчкавы схіліўся пакорліва, нібыта ведаў, што зараз будзе. Кінуўся Бянігнін муж да халоднага возера, босымі нагамі па тым самым пясочку, дзе яна з ім ляжала, і замест крылаў выраслі ў яго крэпкія бліскучыя плаўнікі. Ударыўся ён галавой аб азёрнае люстэрка, паляцелі аскепкі Бянігні ў вочы, так, што яна з таго часу на сонцы кепска бачыць. Трэснула неба, і в возера трэснула, так і глядзіцца яна з таго часу ў іх і сябе маладую не пазнае. Бо што далей было, яна хоць і помніць, але ўспамінаць не любіць. Парашуціст ейны ўжо да сярэдзіны даплыў, калі раптам стрэліў хтосьці з салдатаў, а можа і ўсе разам. І муж яе, які перабіраў нагамі так павольна, быццам па небе плыў, абмяк, зачарпнуў ротам ваду, зрабіў глыток, потым яшчэ адзін, доўгі, і ўрэшце напіўся, замёр, павіс на азёрных хвалях. «Гатоў!» — сказаў камандзір. Патапталіся тыя мужчыны ля возера, проста па беражку, дзе Бянігна ляжала. Паспрабавалі па чарзе ваду, але лезці пабаяліся. Сказалі чакаць, скора прыедуць, і зніклі ў лесе. Бянігна села чакаць. Так і сядзела, чакала, пакуль муж яе сам да яе не падплыў, выйшаў на бераг, лёг да яе на калені, і не было ў ім больш нічагусенькі лішняга. Закапала яна яго пад парэчкавым кустом, разам з парашутам ягоным, падмяла пясок і ўсе сцежкі, быццам у хаце прыбралася. А калі прыехалі па мужа і не знайшлі ні цела, ні крылаў ягоных амерыканскіх, калі пачалі яе распытваць і рацыі пужаць, расказала ім пра віры, азёрныя, нябёсныя, жаночыя, усе. Больш да яе ніхто з уласці не соваўся. А яна, год за годам ходзячы ў неандертальскі лес, ведала, чыё лішняе нясе. Бо прыязджалі да яе тыя людзі, што мужа яе першага загубілі. То адзін, то другі. І яна нічога не казала. Лячыла, насіла іхняе лішняе ў лес да сухога пня, каб маглі яны яшчэ трошкі пратрымацца ў андертальскім лесе. Там, дзе чалавек слабы і злы робіцца, і кожную хвіліну толькі і думае, як яму іншага загубіць, а самому застацца, пажыць яшчэ, бо ў андертальскім лесе ўсё зарана, усяго мала і ўсяго хочацца. Дык ці вінаваты ў гэтым хто? Што не ведае сцежак, што не можа спыніцца, што мусіць абрастаць лішнім і жудасным. Пра другога мужа Бянігна шмат не памятала. Ведала, што прыехаў ён да яе на трактары, папрасіў палячыць, ды так і застаўся. Шмат Бянігне давялося тады пабегаць па неандертальскім лесе. Бо любіў яе другі муж лішняе, ой, і любіў. Толькі яна адно аднясе, ужо зноўку бегчы трэба. Людцы тыя з неандертальскага лесу на яе касавурыцца пачалі. «Што ж ты, жанчынка, бегаеш?» — чытала яна ў іхніх вачах. «Спатыкнешся некалі, упадзеш тварам на сцежку, іншым замінаць будзеш».
А можа, і не казалі ёй такога іхныя вочы-вугельчыкі. Можа, яна сама прыдумала. Чытаць яна ўмела, ды толькі вялікімі літарамі. 2 клясы за немцамі скончыла, ды і каб чытаць, трэба акуляры было надзяваць, а яны ў яе позна з'явіліся. З паперы чытаць адно, а неандэртальскім лесе па вачах туркаў гэтых зусім другое. Так яна і бегала па сваіх вусцішных сцяжынах, а муж яе другі тым часам толькі і гойсаў па лесе андэртальскім, каб лішняга сабе прыдбаць. А неўзабаве сказаў, што ўсё ягонае на ім, і каб яна не чапала. Сказаў, каб яна ў сраку ішла са сваім лячэннем, ведзьма бяззубая, а ён сабе маладую знойдзе. Дасталася тады Бянігне. Выбіваў аб яе другі муж усю сваю сілу. Расказаў ёй, як цяжка жыць у андэртальскім лесе. Паказаў, дзе на целе 1 боль, а дзе 100 боляў. Яна не спрачалася. Дзе ж ты з мужиком паспрачаешся, які лішняе аддаваць не хоча? Тут трэба самому ахвоту мець, усе свае гузікі расшпіліць, стаць голенькім, страшненькім, чыстым, чарвячкоў выпусціць, бледным зрабіцца і брудным, як грыб без каптурка. Нічога не зробіш, толькі засталося, што глядзець на мужа, шкадуючы, і вачэй не адводзіць, калі ён сам аднойчы ўвесь у лішняе ператварыўся і потым скінуў, усё лішняе скінуў да апошняга каліўца. Паглядзела Бянігна ў ягоны твар, на якім застыла апошняе ягонае слова. Маё. Маё лішняе, не аддам. Набяру столькі, колькі ўцягнуць змагу. Надарваўся яе другі муж, не вытрымаў такога грузу. Адправіла Бянігна яго нябожчыка з машынай у сяло, пайшла да парэчкавага куста, села паразмаўляць, а тут ужо з падворка «Жигулі» з гомельскімі нумарамі сігналяць. «Памагіце, бабушка, няма моцы цярпець». Пра трэцяга мужа, дарма, што ён тут атайбаваўся, калі яна ўжо старая была, Бянігна памятала яшчэ меней. Ды і не памятала амаль нічога. Апрача таго дня, калі яна ў хату зайшла, а ён маснічыну аддзірае, тую, пад якой слоік з мільёнамі ляжыць. Знайшоў. «Сказаў бы, я б табе сама аддала», паглядзела на яго Бянігна з мяккім дакорам. «Нашто ж ты па падлозе поўзаеш? Мала табе ў андэртальскім лесе поўзанак». А ён, дуралей, рваў маснічыну рукамі, хрыпеў, плакаў, ламаў пазногці. «Выпіць хачу, памру зараз, знаю, што тут твае грошы, знаю, ведзьма старая, сама аддай, знаю, што даляры прачаш, лепш сама, інакш прыб'ю». Так казаў яе трэці муж, а Бянігна стаяла і слухала, бо што ты тут чалавеку дакажаш. Адарвалася маснічана, паляцеў яе трэці муж у кут, стукнуўся галавой аб печку, ускочыў, на яе кінуўся. Гофмана ў бок так ботам выцяў, што кацяра 3 дні потым ляжаў. А яе Бянігну маснічанай па плячах, па крывой спіне, так што яна пабегла ў неандэртальскі лес, так нічога лішняга і не ўзяўшы, і не знайшла сцежкі, так да хаты і вярнулася. А дома пабачыла мужа свайго трэцяга, ляжаў ён са слоікам у руках каля парога і не дыхаў больш. Моцна пальцы слоік трымалі. Быццам тапіўся чалавек і за лілею плывучую хапаўся. «Аддай», — папрасіла яна яго аднымі вачыма, «нашто яно табе там? Там жа ўсё бясплатнае, як пры камунізме». Паслухаўся нябожчык. Пальцы ягоныя разагнуліся. Бянігна вярнула слоік на месца, зрабіла ўсё як належыць і правяла машыну з мерцвяком да лясной дарогі. Сэрца ў яго разарвалася. Так яно і бывае. Нельга на сэрца зашмат лішняга вешаць. Сэрца ў чалавека наравістае, сэрца чуе, сэрцу ад сэрца сну няма. Растуць у андэртальскім лесе сэрцы, растуць як яліны, губамі цмокаюць, раздзімаюцца неспакойна, б'юць адно, крывавыя, гарачыя, як парваныя каровіны вымі, пэцкаюць людзей, гоняць наперад, круцяць, штурхаюць, у кроў перапэцкваюць, прымушаюць жыць, лопаюцца, пырскаюць, пакідаюць на людзях сляды. Такі во і быў яе трэці муж. Трэці муж старой Бянігны, лясной шаптухі, якая лячыла людзей нават з менскімі нумарамі. Ведзьмы, падобныя да негрытоса з плантацый, бабкі, пра якую ніхто не ведаў, адкуль яна ўзялася, так даўно яна нарадзілася. Бянігны, якая ведала, што мужоў у яе было 3, а лясоў у свеце ўсяго 2. Адзін андэртальскі, а другі не.
І хто б мог падумаць, што акурат тады, калі ўсе чакалі, што Шаптусе нарэшце прыйдзе канец, у старой Бянігны з'явіцца новы жаніх. Ды яшчэ які. Малады, здаровы, прыгожы, мог бы ўнукам ёй быць, а мо і праўнукам, хлопец хоць куды. Прынамсі, такі ён быў на фотакартках. Каб разгледзець як след ягоны твар, ёй давялося доўга шукаць акуляры. Але калі акуляры знайшліся, упершыню за доўгія гады Бянігну апанаваў сумнеў. Нельга маладым і прыгожым са старымі жаніцца. Не любіць гэтага андартальскі лес, злуецца, пачынае яго касабочыць ды хістаць. Нават думаць пра такое нельга, а калі ўсё ж падумаеш, трэба замерці, сэрца спыніць і трымаць колькі здолееш, а потым выдыхнуць і зноў сэрца пусціць, прыгаворваючы: «Ідзі лішняе, куды ішло, а мяне не чапай, гіпсакардон і стеклавата, у мяне лішняга і так багата». Нельга маладым са старымі жаніцца. У такі закон бяда будзе. Бяда будзе, калі старыя са смерцю чаі п'юць у сне, а маладыя ім цукар у кружкі кладуць. Такую карцінку Бянігна бачыла, калі думала пра тых, хто гэты закон парушае. Але жаніх у яе з'явіўся. Настойлівы, назольны, насаты хлопец з фотакарткі, што пералівалася сінімі і чырвонымі агнямі. Кучаравы, як баранчык. І чаго яму было ад яе трэба, яна не ведала. Мабыць, занадта часта ты хадзіла ў неандертальскі лес, старая Шаптуха. Зблыталіся ўсе сцежкі ў тваёй галаве на схіле гадоў, і нешта ты зрабіла не так. Нешта лішняе ты прыдбала, чужое ў неандертальскі лес носячы. Мо забыла пакінуць у запаветным месцы, мо выпусціла з рук не там і не ў той час. 3 – гэта цифра хорошая, правільная цифра. Калі ў жыцці ўсяго па 3 здарылася, гэта па-чалавечаму. 1 ды 2 ды 3 быццам лічыць хто, а чалавек жыве ды прыслухоўваецца. 3 – сігнал нам, што пара месца вызваліць. Пасля 3 можна і пайсці з гэтага свету. А вось хто 4 чакае, нічога з гэтага чакання добрага не выйдзе. 4 – цифра цотная, не можа чалавечае жыццё на яе дзяліцца. Баяцца трэба чалавеку 4, як бабе жаніхоў у такім веку. Жаніх быў не тутэйшы, з нядобрым тварам, дарма што пісаны прыгажун. Жаніх быў нябачны і нецярплівы. Жаніх чакаў ад яе адказу.